Мне 16 год. Я ў 11 класе, жыву ў Мінску. Не ведаю, граю на гітары, вучуся проста. У апошнія гады ў нас шмат што змянілася. Стала менш свабоды, больш абмежаванняў. Падаецца, школьнікі гэта асабліва моцна адчуваюць. Школа ўвесь час уводзіць нейкія свае рамкі. Немагчыма неяк себе праявіць, нешта прыдумаць. Нам не дазваляюць ладзіць канцэрты, дыскатэкі. Завуч кажа, школа – гэта вам не начны клуб. Той, што клас можа не пасябраваць, якая ім розніца? Мне падаецца, школьная сістэма адукацыі не хоча гэтага. Нам навязваюць пастаянныя патрыятычныя мерапрыемствы. Усе разумеюць, зрабілі лінейку проста для галачкі. Паказаць, як крута мы стаім і спяваем гімн. Зразумела, што частку ўсё роўна не спяваю. Не сорамна, што гэта адбываецца ў мяне ў школе. Я не лічу гэта праявай патрыятызму. У нас дырэктарыса сказала, што сапраўдныя патрыёты гэта толькі тыя, што ў БРСМ. Калі вы не ў БРСМ, то вы не патрыёты. На уроках размова часта заходзіць аб тым, які ў беларусаў станоўчыя рысы характару. Зразумела, што там вось гэта вось. Спакой, міралюбнасць. Стэрэатыпы на пастаянцы, карацей. Таму што спакойныя, мірлюбівыя людзі, ім гэта зручна. Я ганаруся тым, што ў Беларусі яшчэ застаюцца людзі, якія спрабуюць нешта адстойваць. Мне класна быць беларускай, у мяне ёсць патрыятызм, хоць я і не ў складзе БРСМ. Тэма рэпрэсій, што зараз адбываецца ў краіне, вельмі вялікая частка вучняў не хоча гэта абмяркоўваць. Камусьці страшна, а хтосьці проста прыбірае палітыку са свайго поля зроку. У настаўнікаў ёсць страх. Зразумела, бо практыка даносаў зараз актыўна выкарыстоўваецца на практыцы. Нехта з аднакласнікаў часамі можа выказаць сваё меркаванне, а настаўнікі такія «цішэй, цішэй» і супакайваюць. Вайну в Украіне мы абмяркоўваем, але зразумела, калі ты будзеш весці сур'ёзную размову з чалавекам, то яго пазіцыя нейкім чынам выявіцца. Большасць проста жартуе пра гэта. Спачатку мне гэта было непрыемна, але цяпер я думаю, што гэта як ахоўная рэакцыя. Я планую вучыцца ў Еўропе. Я пра гэта нікому не расказваю, каб пазбегнуць праблем у школе. Пры добрым раскладзе у Беларусі мне вельмі хацелася б вярнуцца на пастаяннай аснове. На выпускны у нас будзе дыскатэка, але дыскатэка з пэўнымі дазволенымі песнямі. Ёсць спіс выканаўцаў, забароненых у Беларусі. Напрыклад, Леді Гага ў забароненым спісе. Гэта несправядліва, і ўсе з гэтага абураюцца. Мяне скралі выпускны. Мяне скралі не толькі выпускны. Такое пачуццё, што дзяржава распараджаецца нашымі жыццямі. Мне 26 гадоў, я жыву ў Беларусі. Маю гістарычную адукацыю, але працую ў сервісным цэнтры вялікай гандлёвай сеткі. Гэта не праца мары, але, хутчэй, часовы кампраміс. Маю жаданне працаваць па спецыяльнасці, выкладаць гісторыю ў школе, але у цяперашняй палітычнай сітуацыі гэта немагчыма. Я не хачу проста пераказваць нейкі падручнік і прапагандзіраваць усё, што расказваюць па ТБ. Просто я разумею, што не змог бы так працаваць. Я больш крытыкаваў, і таму я і не працую. Асабліва пасля 2020 года то ўлада проста сінімі пальцамі учапілася ў гісторыю. Яна сочыць за мінулым. Адбудоўваецца культ вялікай айчыннай вайны. 4 гады таму я ўдзельнічаў у пратэстах. На здзіўленне, мяне пакуль не затрымлівалі, у адрозненне ад некаторых іншых актывістаў. Але я гатовы да гэтага і ўвесь час на пагатове. Я свядома размаўляю на беларускай мове і ўжо гэтым звяртаю на сябе ўвагу. Беларуская мова, на жаль, не распаўсюджаная. Яна стала своеасаблівым знакам, якой палітычнай пазіцыі прытрымліваецца чалавек. На працы я адзіны, хто размаўляе па-беларуску. Часам кліенты пытаюць, а чаму вы размаўляеце па-беларуску? Каго вы падтрымліваеце?
Цяпер, калі мы з сябрамі абмяркоўваем навіны, размаўляем пра гэта ў кагось на кватэры, таму што раптам хтосьці пачуе на вуліцы, а пасля пойдзе ў міліцыю. Мне сумна, што беларуская мова і культура сталі субкультурай у сваёй краіне. Мае бацькі ўсё ж такі людзі савецкіх поглядаў. Яны лічаць, што вось ёсць Расія, братэрства, мы з імі. Яны спакойна ставяцца да таго, каб паехаць у Маскву, схадзіць на Чырвоную плошчу паглядзець. Наконт вайны ва ўкраіне яны лічаць, што Расія проста абараняецца. Яна адказвае на нейкую агрэсію, нешта падобнае. Па-мойму, гэта чарговая вайна ў шэрагу войнаў, якія вяла Расія, накшталт чачэнскіх, хіба не імперыялістычныя моманты. Я ж, канешне, жадаю перамогі ў краіне. Цікавы выпадак, што Лукашенка, нягледзячы на тое, што ён дыктатар, ён усё ж такі цалкам Беларусь Расіі не здае. Беларускія салдаты яшчэ не ваявалі. Дзіўна, ты адначасова спрабуеш жыць у Беларусі, не проста існаваць, але жыць. І ў той жа час ёсць адчуванне такой небяспечнасці фонавай. Ты жывеш з гэтым. Я живу в Беларуси. Мне почти 50 лет. Нахожусь на химии за фотографию на проезжей части во время протестной акции. После выборов в августе 2020 года мы, естественно, вышли. Мне хотелось, чтобы наше слово хоть что-то значило, чтобы все было по закону. Вот теперь и по закону. За что я теперь сижу на химии 2,5 года. Участие в массовых беспорядках. Мне говорят: ой, так это же ничего страшного, домашний арест. Да страшно. У меня есть 1 час, когда я могу сходить в магазин. Ты в постоянном стрессе. Ты рассчитываешь свое время по секундам просто. Когда я прибегаю домой, мне могут позвонить, ко мне могут прийти и проверить. Приходит в 10 вечера, в начале 2 ночи. У меня есть эта паника. Если я пропущу проверку, то могу вернуться на Окрестину. Это самое страшное. А в душ я хожу так, я вешаю на дверь бумажку, что нахожусь в душе. Как-то раз я пришла в нашу поликлинику, а там очередь огромная. Я подошла к заведующей отделения, объяснила ситуацию, а она посмотрела на меня просто молча. Взяла за руку и завела в соседний кабинет. Говорит: вот эту женщину возьми, пожалуйста, как отпустишь пациента. И в дорогу она мне говорит: мы вместе там. Все такое. Люди солидарны по-любому, хотя это небезопасно. Я когда столкнулась с этим, мне сразу стали помогать. Мне надо было найти работу в течение 15 дней. Я во много мест обращалась, везде отказ. При том, что когда ты приходишь в медучреждение, написано: ищем работников. Я знаю, что КГБ у нас во всех организациях теперь находится. Они всех проверяют. Меня не брали даже с санитаркой. И нашла работу я только участников. Благо, люди просто вошли в мое положение и подписались, как говорится, под меня. Я бы хотела в идеальной ситуации вести какой-нибудь бизнес семейный, ни на кого не наработать. Политика пошла так, что бизнес весь закрывался, тебя преследовали как врага народа. Поэтому мы, конечно, здорово обеднели. И на море поехать этого мы себе давно уже не можем позволить. Я ощущаю себя, наверное, как партизан, человек в сложных обстоятельствах. Но я понимаю, что я стала сильнее. Лукашенко для меня... он мразь. Потому что ради себя он уничтожает других людей. Я не могу не слышать его голос, не видеть ничего. Я пенсіянерка. Мне 84 гады, живу ў Мінску. По профессии бухгалтерка. Я гандлюю пераходзе кветкамі. Па-першае, каб трохі зарабіць,
Гэта дадатковы заробак да пенсіі невялічкі. Все пенсіянеры эканомяць, намагаюцца нейкі агарод завесці, многія гандлююць. А па-другое, гэта яшчэ і зносіны ў асноўным. Пенсіянерам жа патрэбныя зносіны, а дзе яны будуць мець тыя зносіны? Ой, у пераходзе ганяюць. І, вядома, гандляваць тамака страшна, моцны стрэс. Возьмуць і забяруць, нешта не аддадуць. Кагосьці забіралі і штрафавалі, а нехта і ўцякаў. Часта кажуць, што Лукашэнку 30 год таму выбралі пенсіянеры. І ён паабяцаў, што халадзільнік будзе поўны ў вас. Ёсць людзі, якія паспадзяваліся на гэта. Для многіх у нашым доме гэта галоўнае. Я лічу, што гэты чалавек нас увесь час ашуквае. Хлусіць ён, забойца ён. Это не той чалавек, які павінен быць ва ўладзе. У 2020 годзе пенсіянеры выйшлі на пратэсты. Бо іх дзяцей пабілі, арыштавалі і забралі, і я выйшла. Калі быў першы марш пенсіянераў, шмат хто казаў: «Дзеці, прабачце нам, прабачце, што мы тады выбралі Лукашэнку». Можа, канешне, нехта і да 2020 года ўсё пра яго зразумеў, але што можуць адзін чалавек, а, як кажуць, гуртом лепей бацьку біць. У 2020 годзе падрасла іншая моладзь, якая і аб'яднала ўсіх. У маім асяроддзі не ўсе станоўча глядзелі на тое, што я хожу на маршы. В пераходзе бабкі казалі: «Ой, здрадніца, табе заплацілі». Ім дрэнна, яны змушаныя гандляваць у пераходзе. Бегаюць ад міліцыі, іх ганяюць. Ну і што яны кажуць? Ну так гэта ж не Лукашенко. Ён жа не ганяе, ганяе міліцыя, а Лукашенко добры. Я стараюся больш хадзіць. Калі больш ходзіш, то лягчэй неяк сябе адчуваеш. Раней я вось тут у скверыку гуляла. Больш пенсіянераў сидзела на лаўках. Можна пагаварыць з адным, з другім, а цяпер людзі трохі пабойваюцца, таму што рэпрэсіі вялікія. Мяне жыццё так выпрабавала. Вайна пакінула мяне сіратой. Я другім разам думаю, напэўна, гэта мне ўсё сніцца. Ніколі б не падумала, што Расія можа напасці на Украіну. І вельмі сумна, што такое адбываецца. Але я ўсё роўна веру ў тое, што павінна быць усё добра. Можа, Лукашенко і гэты здохне. Нікому не жадаю смерці, а вось аб ім думаю, каб ён атрымаў за ўсё тое, што ён зрабіў народу.